Вот эти давайте, да. Ну не эти, что вы мне розовые даете? Я не из этих, не из ваших. Дайте мне нормальные, вот зеленые расцветки, наша цветовая гамма, да. Подождите. Алло, Валерий, слышите меня, да? Алло, Сергей Миколаевич? Чую. Ну, витайте. Что вы там робите? Да вот в ЦУМе бота выбираю. Посылают меня завтра в Пинский район на совещание выступать. Так я решил себе боты новые купить. На Пинщине же что? Болото, трясина. На Полессе поедете? Да. Ну, это добра, вядома ж. Прыгожа там. Толькі боты вам на что? Там, калі не вясна, то болото еще пошукать треба. Погодите. Все же знают, что такое Полесье. Полесье – это, значит, Олеся и болото? Что, уже не так? И куда же эти болота делись? Ну, куды, Сергей Миколаевич? Ну, ваши попередники, комсомольцы, комсомолки, высушили. Вот опять ты, Валера, на коммунистов наговариваешь. О них надо или хорошо, или ничего. Лучше давай поподробнее про болото. Слухайте, ну, болоты. Да. Балоты, якія раскінуліся ў нізіне ўздоўж ракі Прыпяць на шмат сотень кіламетраў. Гэта вельмі старадаўняя з'ява. Кажуць, што ім амаль што 11 тысячаў гадоў, а мо нават і больш. Ну і за гэтыя тысячы гадоў там рознага бывала. Лічыцца, што першыя людзі на тэрыторыі Беларусі пачалі сяліцца якраз каля балот. Бо балоты даюць шмат ягадаў, грыбоў, звяроў розных. І пасля людзі пачалі сяліцца і на самых балотах. Паводле аднае з версіяў, якраз Полесье – гэта прарадзіма славянаў. Неплохо. То есть я могу там на совещании марш прощения славянки спеть, да? Хорошо. Ну не тых славян, нармальных, сапраўдных. І што самае цікавае, з-за слабапраходнасці Полесья. Людзі, якія там жылі, не часта кантактавалі з вонкавым светам. І ў выніку ў гэтых балотах сфармавалася вельмі самабытная і каларытная культура, якая цалкам і не беларуская, і не украінская, бо мае сваю адметнасць – палешуцкую. У пачатку 18 стагоддзя шведскі кароль Карл XII хацеў прабіцца праз палескія балоты, але ў яго не атрымалася. Таксама ходзіць байка, што Гітлер раздзяліў свае войскі на 3 арміі ў 41 годзе, бо ведаў, што не здолее прайсці праз Полесье з танкамі. Карацей, вядомае знакамітае было месца. Пакуль не прыйшлі камуністы. Машэраў, як даведаўся пра тэхналогію меліярацыі, то загарэўся асушыць палескія балоты. Ну, напэўна, гэтак уяўляў сабе. Тысячы гектараў новага чарназёму, якія раскінуцца ўздоўж Прыпяці, і там будуць расці бурачкі, бульбачка, кукуруза. Тады лічылася, што пасля асушэння балоты пераўтворацца ў вельмі ўрадлівую глебу. А таму Пётр Міронович даў загад адразу асушаць па максімуму, каб не губляць час. Это правильно? Это по-нашему, да? По-комсомольски? Ну вось, па-вашаму, па-камсамольску. Першыя пару гадоў асушаныя землі сапраўды давалі неблагі ўраджай. Але пасля ўсё рэзка змянілася. Ураджаі пападалі, урадлівы слой глебы збяднеў і пагатоў пачаў выветрывацца. Сам Машэраў публічна прызнаваў, што зрабіў вялікую памылку з гэтым камсамольскім асушэннем. У выніку на Полессі, канешне, захаваліся паўнавартасныя балоты, асабліва ў Прыпяцкім. Таксама хапае папросту затопленых месцаў, але таго, што было раней, ну ўжо няма. Ну, понятно. То есть боты можно не приобретать, вот и все. Ну не, пачакайце. Тут залежыць ад таго, куды вас там павязуць. Можа, на які-небудзь тур по болотах. Что, тур по болотах? Игорь Тур? Вы не путайте меня, Валерий. У нас на Полесье рабочее совещание по проблеме, вы удивитесь, песчаных бурь, которые забрасываются нам, конечно, с запада. Ну, з якога запада, Сергей Миколаевич? Вы 2 плюс 2 складите. Я, канешне, не эксперт у гэтай тэме, але выглядае на тое, што ў павелічэнні колькасці пясочных завеяў у Беларусі ёсць, прынамсі, 2 прычыны. Адна – гэта глобальнае пацяпленне. Зямля па ўсім свеце мацней высушваецца. Ну а другая прычына – гэта тое, што я вам толькі што распавёў. Какая? Вы что, на священную мелиорацию хотите покуситься? Ну гэта ж логічна, Сергей Миколаевич. Зямлю на Полессі тысячамі гектараў высушылі яшчэ ў 1960-х
годах. Вось яна і даецца цяпер у знакі. Эколагі даўно б'юць у званы, што якраз пясочныя буры могуць стаць на Палесе сур'ёзнай экалагічнай праблемай. І таму вам, відаць, все-таки варта купіць боты. Ничего не понимаю. Так болот же нет там. Ну, пачакайце, адным з метадаў змагання з засушлівасцю глебы ёсць забалочванне тэрыторыяў. То бок вяртанне балот на сваё месца. Доўгі і дарагі працэс. Але пра яго шмат цяпер гавораць. Таму ёсць імавернасць, што вас павязуць якраз такі на вось гэты экскурсійны курс па балоце. Вы мне что-то запутали совершенно. Экскурсия по болоту? Меня, народного избранника, и в эту грязь? Да вы что? Отведут, знаете, в музей войны, как всегда, по чарочке кульнем и бывайте здоровы. Вы зусім адсталі ад жыцця, Сергей Миколаевич. Туры на балоты – гэта сёння вельмі модная турыстычная з'ява, адна з фішак Беларусі. Очень удручающе звучит. Нам что, показать нечего, кроме этой жижи? А тракторы? А библиотека? А? Слухайте, балоты – гэта вельмі прыгожа. Сергей Миколаевич, гэта шмат незвычайных птушак, рэдкіх раслінаў. Гэта насычаныя водары, фантастычныя, амаль што марсіянскія краявіды. Да таго ж, чагосьці падобнага ў Еўропе мала дзе сустрэнеш. Таму балоты становяцца адным з галоўных турыстычных актываў Беларусі. Там пракладваюцца драўляныя экалагічныя сцежкі, будуюць інфраструктуру. І наперад. Гадоў ужо 10, як гэты кірунак пачаў развівацца. Мы доўга не цанілі гэтай прыгажосцю. Цяпер-то ўжо. Прыйшоў час. Не знаю. Ой, слухайце, там направду вельмі прыгожа, асабліва ўвесну. Вада залівае паплавы навокал Прыпяці. І па Палесе можна плаваць на байдарках, нібыта па нейкай амазонцы. Вы, дарэчы, у курсе, што нашу родную Прыпяць гэтак і называюць еўрапейская амазонка. І не дзіва, што, да прыкладу, тысячы аматараў прыроды штогод прыязджаюць туды, каб назіраць за рэдкімі відамі птушак. Асабліва яркае відовішча – гэта назіраць за прылётам тысячаў бакланаў. Бакланы, это хорошо, это смешно. О, на Палесе знаходіцца адзін з найбуйнейшых, скажем так, аэрапортаў для бакланаў. І калі іх збіраецца шмат, то гэта выглядае папросту фантастычна прыгожа. Да таго ж, як я і раней казаў, балоты гэта яшчэ і культура, бо людзі, якія тут жывуць, яны вельмі адрозніваюцца ад астатніх беларусаў. Палеская культура вельмі цікавая і сваімі строямі, і мовай, і легендамі, і песнямі. Тут сустракаюцца гэткія архаічныя паданні і спевы, якіх няма больш анідзе. Зусім нядаўна тут можна было запісаць песні, дзе нават язычніцкія багі ўзгадваліся. Старажытнасць неймаверная. І спеўная манера тут таксама вельмі архаічная. Бабулі пяюць вось папросту шыкоўна. Давайте я поставлю. Вот, напрыклад. Знаете, а я слышал, как одна пожилая гражданка такую песню пела. Я думал, а чего она так воет жалостливо? А теперь аж проняло. Интересно. Гэта манера такая спеўная. Зноўку ж, менавіта на Палесе яна найлепш захавалася. Ужо 100 гадоў этнографы з Беларусі, Украіны, Польшчы, Расіі ездзяць менавіта на Палесе, каб запісваць мясцовыя песні. І дадайце, да ўсяго гэтага зверху яшчэ і высокую культуру. На Піншчыне захаваліся унікальныя старадаўнія драўляныя цэрквы, якім ужо па 400 гадоў. Іх нават збіраліся падаваць ва ўсесветны спіс спадчыны ЮНЕСКО. А ў самім Пінску захаваліся вельмі цікавыя каталіцкія храмы. Таксама вельмі старыя. Агулам прыгожае месца. А недалёка старадаўні Тураў і вельмі каларытныя Давыд-гарадок і Янава. А яшчэ побач радзіма Еўгеніі Янішчыц, Рамана Скірмунта, прарадзіма Фёдора Дастаеўска і шмат чаго іншага. Я из этих имен только последнее помню. Других не знаю. Слухайте, Янішчыц, выбітная беларуская паэтка. Скірмунт, першы прэзідэнт Беларусі. Валера, ты что такое городишь? Что, обкурился там в своей Европе? Какой первый президент?
Ты что, давно в Александрии не бывал? В нашем отечественном Вифлееме? Ой, а вось гэта я не буду вам распавядаць, Сергей Миколаевич. Вось возьмите и поцікаўцеся. Наколькі я ведаю, вы все-таки вось Вікіпедыяй карыстацца умеете. Вам все одно столькі цікавага про Полесье трэба даведацца. Заинтриговал ты меня, пройдоха, а? Это придется прочитать. Не люблю я этого, но я же все-таки народный избранник, да? Я и за народ. Я за народ и в болото, и в Википедию готов залезть. Не потаніце толькі там, Сергей Миколаевич. І мухамораў не ешце. Вы яшчэ, можа, спатрэбіцеся Беларусі, хаця не факт. А ты ягоза. А? А боты, да рэчы, ружовыя бярыце, вам да гарнітура пасуюць. А вот это лишнее. Дайте мне эти синий зеленый горошек. Все, я занят. А мне вось падумалася раптам, як бы гэта нам, беларусам, і балоты свае аднавіць, і не даць краіне канчаткова патануць у багне, куды яе цягнуць нашчадкі тых самых камсамольцаў. Як думаеце? Напішыце ў каментарах.